Да кожнага маленькага пацыента патрэбен індывідуальны падыход, так лічыць Тацяна Будавец, старэйшая медсястра аддзялення анестэзіялогіі і рэанімацыі Брэсцкай дзіцячай абласной бальніцы, дзе дарослыя дыягназы сустракаюцца ў зусім юным узросце. Стаж працы Тацяны Іванаўны 39 гадоў, узнагароджана медалём выдатнік аховы здароўя. Сёння яна ўспамінае, самым важным перыядам у набыцці вопыту стаў пачатак працы ў інфекцыйным аддзяленні дзяцей да года. Когда еще в былые времена дети днем с мамами, мамы на ночь уходили, мы были и мамы, и медсестры, и кто угодно. Третье отделение нас научило очень большой работе. Мы были молодыми, 18-летними девочками, мы научились обращаться с детьми, мы научились все. И мамы были благодарные, мамы приходили утром, у нас дети были все чистенькие, спали, тишина, накормленные. Ну, а потом в реанимации немножко, конечно, была другая специфика работы. Калі дзіцячая мара ператварылася ў справу ўсяго жыцця. Вікторыя Нікіціна працуе ў доме, дзе нараджаецца шчасце. У Брэсцкі абласны радзільны дом яе размеркавалі пасля заканчэння медвучылішча. Акушэрка радавога аддзялення адзначае, з'яўленне дзіцяці на свет – гэта як шчасце жанчыны, так і медыцынскіх работнікаў. Появление новой жизни, рождение человека – это очень волнительное, такое трепетное событие, которого ждешь с очень такими глубокими душевными чувствами. И эти чувства, которые испытывают наши роженицы, они передаются и нам. То есть те волнения, те тревоги, которые связаны с родами, мы переживаем вместе с ними. Галоўная прычына іх выбару прафесіі – жаданне дапамагаць людзям. Дзесяткі гадоў Брэсцкі дзяржаўны каледж рыхтуе будучых медыцынскіх сясцёр і фельчараў-акушэраў. Кожны год ва ўстанове навучаецца парадку 600 маладых спецыялістаў. Каждый год производятся наборы, каждый год производится распределение. Специальности обе востребованы. Наибольшая потребность – это в городе Барановичах, в городе Бресте. Наших учащихся с удовольствием берут на работу. И нашими учащимися практически укомплектована вся Брестская область. Хотя есть случаи, и когда у нас обучались и из Гомельской области, и из Гродненской области, они, конечно же, возвращаются в свои области. На занятках у будучых медыцынскіх спецыялістаў сярэдняга звяна ёсць магчымасць замацаваць практычна веды, навыкі і ўменні, атрыманыя ў ходзе тэорыі. Я выбрала профессию акушера, потому что с детства мечтала помогать людям, в особенности маленьким деткам. Поэтому по окончанию школы я уже твердо решила идти на фельдшера-акушера, ведь профессия акушера всегда остается востребованной, период которых сопровождает акушерка, призванная помогать, поддержать роженицу и принять младенца. Праца медыцынскіх спецыялістаў нялёгкая як эмацыйна, так і фізічна. Аднак гэта не спыняе тых, хто па-сапраўднаму адданы сваёй справе. Менавіта таму гэта прафесія заўсёды застаецца актуальнай і запатрабаванай. Юлія Селюк, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».